Аб'екты нерухомасці са зніжэннем пачатковай цаны на 80%, а таксама коштам ад 1 да 13 базавых велічынь. Камітэт Гомеля аблмаёмасць 18 і 25 красавіка правядзе чарговыя аўкцыёны. 18 красавіка ў вёсцы Пракопаўка Гомельскага раёна са зніжэннем кошту на 80% прадаецца будынак школы. Стартавая цана крыху больш за 50 тысяч рублёў. У вёсцы Верхняя Олба Жловінскага раёна можна набыць будынак школы. Пачатковы кошт 12 базавых велічынь. У аграгарадку Хутар Светлагорскага раёна прапануецца памяшканне дзіцячага садка з пачатковым коштам у 4 базавыя велічыні. 25 красавіка ў Калінкавічах будзе прадавацца комплекс будынкаў са зніжэннем цаны на 80%. Пачатковая сума продажу прыкладна 125 тысяч. У камітэце Гомеля аблмаёмасць таксама нагадваюць, што з пачатку красавіка змяніўся памер арэнднай велічыні. Зараз яна складае 16 рублёў 90 капеек.